Добрый дзень, шаноўныя слухачы тутэйшы GPT. З вами я, ваш вясёлы вядоўца, і мы зараз хуценька прабяжымся па самых цікавых навінах за апошнія дні. Сёння ў нас у праграме кітайскія падробкі працэсараў, абвал акцый Nvidia, Трамп і ягоныя планы на чыпы, таннейшы чат-GPT. Google Maps з новымі назвамі, кітайскія грошы на штучны інтэлект, Microsoft вучыць малыя мадэлі матэматыцы, сумныя справы ў Twitter Ілона Маска, вяртанне Пэбла. Еўрапейскія санкцыі супраць гульнявых кансоляў у Расіі, якіх там і так няма. Ошаму нежаданы Джеф Кілі на прэзентацыі Nintendo, перавыданне класічных Sims, Xbox Series і праблемы аптымізацыі. Цікавае даследаванне пра назву Беларусія, нашы гульнявыя навіны, пераход беларускага футбаліста Лапаухава, гадзіннікі луч са слуцкімі паясамі, стрэс у дзяцінстве і сперматазоіды. Вось гэта паварот. У шаве польскія даследаванні пра эфектыўнае навучанне. Новыя здымкі старшыпс мамантаў і не толькі гісторыя назвы горадня, скандал з беларускім мастаком у Варшаве, галівудскі акцёр з горадні, словы Льва Сапегі пра родную мову, сапелка хлусня пра Катынь, статут вялікага княства літоўскага, юбілей Леанікі, аналіз выбараў ад Лявона Вольскага, інтэрв'ю з Яраславам Іванюком з Камыка. Зноў пра гадзіннікі луч і Паліна на тыдні высокай моды ў Парыжы. Ну што, паехалі разбірацца ва ўсім гэтым беларускім вокам і з гумарам. Такім чынам, навіна нумар 1. Кітайскія крамы і падробленыя працэсары AMD. Вось хітрыя кітайцы. Замест таго, каб проста рабіць добрыя працэсары, яны вырашылі падробліваць ужо існуючыя. Паведамляецца, што знайшлі фальшывы Ryzen 7 9800 Street. Ну, хто б мог падумаць, што такое магчыма? Аказваецца, калі ёсць вялікі дэфіцыт, то абавязкова з'явяцца і спекулянты, і тыя, хто захоча нагрэць рукі на чужым жаданні набыць нешта добрае. Карыстальнік з кітайскага форума набыў такі працэсар, а ён не працуе. Вось так купляй тэхніку ў інтэрнэце. Адрозненні знайшлі ў нумары друкаванай платы і ў колеры тэксталіту. Нешта падобнае, дарэчы, ужо было і з Ryzen 7 9800 Street. Некаторыя на форуме спачатку не паверылі, падумалі, што фэйк. Але не, навіны пра падробкі 9800 Street ужо ў лістападзе на амерыканскім Амазоне з'яўляліся. Так што будьце пільныя, людзі добрыя, асабліва калі купляеце нешта дарагое ў інтэрнэт-крамах. Можа, лепш ужо ў праверанай краме пераплаціць, але быць упэўненым, што не купіш кавалак пластыку замест працэсара. Наступная навіна – абвал акцый Nvidia. Аж на 18%. Сі, яінь. Вось гэта так падаражэлі нашыя чыпы. Умей. Ой, не падаражэлі, а патаннелі, ды яшчэ як. Аказваецца, усё праз кітайскі стартап DeepSeek. Распрацавалі яны праграму, якая канкуруе з ChatGPT, але працуе на менш магутных чыпах і каштавала ім усяго $6 мільёнаў. А гіганты накшталт Google і Microsoft трацяць мільярды. Вось вам і кітайская эканомія, і паніця. Інвестары спалохаліся, што Nvidia і іншыя вытворцы магутных чыпаў занадта шмат грошай просяць, калі можна абысціся меншым. Акцыі пасыпаліся, NASDAQ таксама ўпаў. Карацей, кітайцы нам усім паказалі, дзе ракі зімуюць. Можа, і нам трэба браць прыклад і рабіць нешта такое ж крутое і таннае. І тут жа ўрываецца ў нашу гісторыю Дональд Трамп. Яго толькі пакліч. Ён ужо збіраецца ўводзіць мытныя пошліны на імпарт паўправаднікоў, фармацэўтыкі і металаў. Кажа, каб вытворчасць вярнуць у краіну. Ну, гэта ў яго як заўсёды, Амерыка перш за ўсё. Пра DeepSeek таксама выказаўся, кажа, малайцы кітайцы паказалі, што не трэба столькі грошай траціць. Эксперты гавораць, што ўсё гэта можа прывесці да вялікіх змен у сферы вытворчасці чыпаў і штучнага інтэлекту. Вось так, Трамп заўсёды ў курсе тэхналагічных навінак. А OpenAI, каб не адставаць ад DeepSeek, збіраецца знізіць кошты ChatGPT Plus з 20 да 10 $. Сімня, умей. Вось гэта канкурэнцыя. Не. Праўда, пакуль зніжка толькі для новых карыстальнікаў і толькі на першыя 3 месяцы. Але ўсё роўна прыемна, і не авадзень. Кітайцы іх добра падціснулі. Яшчэ б нашы мабільныя аператары так кошты зніжалі пад ціскам канкурэнтаў. А то толькі растуць ды растуць. А DeepSeek, дарэчы, мадэль в 3 распрацавалі ўсяго за 2 месяцы, выкарыстоўваючы кластар з 2000 чыпаў Nvidia і за $6 мільёнаў.
Для параўнання GPT-4 каштаваў больш за 100 мільёнаў. Адчуваеце розніцу? Я? Права не. І DeepSeek ужо абышоў чат-бет у амерыканскім App Store. Вось гэта тэмп. Кітайцы сапраўды робяць вялікія крокі ў штучным інтэлекце. І тут яшчэ навіна, магчымыя тарыфы США на тайваньскія чыпы. Трамп не супакойваецца. Цяпер пад прыцэлам Тайвань і Цамцы найбуйнейшы вытворца чыпаў у свеце. Калі США ўвядуць тарыфы, то Apple і Nvidia, якія залежныя ад тайваньскага сілікону, могуць патрапіць у няпростую сітуацыю. CMC, вядома, будуе заводы ў США, але новыя тарыфы могуць прымусіць іх перагледзець планы. І цэны на чыпы могуць вырасці, а разам з імі і цэны на ўсю электроніку. Вось гэта будзе Make America Great Again па-трампаўску. А Google Maps абнаўляе назвы геаграфічных аб'ектаў. І па загаду Трампа ад 20 студзеня мексіканская затока цяпер будзе амерыканскай затокай, а гара Дэналі гарой Мак-Кінлі. Ну, у Трампа свае погляды на геаграфію. Google кажа, што ўсё зробяць пасля абнаўлення сістэмы інфармацыі аб геаграфічных назвах США. А калі назвы адрозніваюцца ў розных краінах, то карыстальнікі Maps будуць бачыць сваю мясцовую назву. А ў астатнім свеце абодва варыянты. Так што, калі будзеце шукаць мексіканскую затоку ў Google Maps, не здзіўляйцеся, калі ўбачыце амерыканскую. Свет мяняецца, і назвы разам з ім. Кітай не збіраецца адставаць у гонцы штучнага інтэлекту і выдзеліць на развіццё АІ 1 трыльён юаняў. Гэта адказ на амерыканскі праект Stargate з 500 мільярдамі долараў. Кітайцы не толькі мадэлі робяць крутыя і танныя, але яшчэ і грошай не шкадуюць на іх развіццё. Так што, падобна, Кітай сапраўды перамагае ў гэтай гонцы. А мы за гэтым усім назіраем і думаем, як бы нам таксама не адстаць. Можа, нам таксама трэба свой GPT DeepSeek стварыць? Microsoft прадстаўляе Restart. Гэта мадэль, якая дазваляе паляпшаць невялікія моўныя мадэлі, такія як Quincy Buffet Rimini, каб яны маглі вырашаць матэматычныя задачы на ўзроўні OpenAI. Кажуць, што мадэль імітуе глыбокае мысленне, аналізуе кожны крок рашэння. На кожным кроку генеруецца тэкставае тлумачэнне і код на Python, які аўтаматычна правяраецца на памылкі. І мадэлі нават паляпшаюць адна адну за кошт ітаратыўнага навучання. Вось гэта навука пайшла. Хутка штучны інтэлект і за нас матэматыку будзе рашаць. А мы што рабіць будзем? І я. А ў Ілона Маска ў Twitter X з даходамі ўсё вельмі сумна. Прызнаўся сам. А банкі, якія выдалі яму 13 мільярдаў на куплю Twitter, збіраюцца пазбавіцца ад часткі гэтага доўгу. Фінансісты хочуць прадаць абавязацельствы, але без вялікіх страт. З прыбытковасцю платформы ўсё хулова, як напісаў Маск супрацоўнікам. Аўдыторыя не расце, выручка не радуе, кампанія ледзь выходзіць у нуль. Банкі хочуць прадаць да 3 мільярдаў старэйшага доўгу, спадзеючыся атрымаць 90-95 цэнтаў за даляр. Інвестары знізілі кошт сваіх долей у соцсетцы на 78%. Нават сувязі Маска з Трампам наўрад ці дапамогуць. Вось вам і геній Ілон. Купіў цацку за вялікія грошы, а яна не прыносіць прыбытку. Здараецца і з мільярдэрамі. Пэбла вяртаецца ў ні. Памятаеце такія разумныя гадзіннікі? Заснавальнік кампаніі Эрык Меджыкоўскі прапанаваў Google адкрыць зыходны код Pebble OS. І Google пагадзіўся. Меджыкоўскі плануе выкарыстоўваць гэтую сістэму ў сваім новым праекце Repebble. Праўда, назву прыйдзецца змяніць, бо брэнд Pebble належыць Google. Кажа, што гэта будзе амаль дакладная копія арыгінальнага Pebble. Пасля продажу Pebble ў 2017 годзе Меджыкоўскі не знайшоў нічога лепшага. Вось вырашыў зрабіць сам. Я, як былы карыстальнік Pebble, вельмі рады, вельмі рады. Гатовы нават грошы даць на гэтую справу. Еўрасаюз хоча забараніць пастаўкі кансоляў у Расію. А іх там і так няма ўжо 3 гады. Xbox і PlayStation афіцыйна не прадаюцца ў Расіі з 2022 года. Але шэры рынак і паралельны імпарт усё вырашаюць. У санкцыйны спіс могуць увайсці і іншыя тэхналагічныя тавары. Чыноўнікі думаюць, што гэта паслабіць тэхналагічную галіну ў Расіі.
Але расійскія геймеры ўжо навучыліся актываваць кансолі праз VPN і купляць гульні ў замежных крамах. Так што санкцыі санкцыямі, а гульні – гэта святое. Як кажуць, санкцыі не санкцыі, а плойка па распісанню. Nintendo не хоча рэкламу кітайскага гаўна на прэзентацыі Switch 2 і не запрасіла Джефа Кілі. Гэта такі вядомы гульнявы журналіст і арганізатар The Game Awards. Ён апублікаваў ліст з адмовай у садсетцы, але потым выдаліў. Nintendo пачала рассылаць запрашэнні на закрытыя прэзентацыі Switch 2, якія адбудуцца ў красавіку. Прэзентацыі будуць у Парыжы, Нью-Йорку і іншых гарадах. Джефу, відаць, месца не знайшлося. Можа і добра, менш рэкламы, больш справы. Цікава паглядзець, што там за Switch 2 будзе. Кажуць, будзе крута. The Sims і The Sims 2 атрымаюць новае жыццё. EA плануе выпусціць пераасэнсаваныя версіі першых 2 частак гульні да канца студзеня. Усе дапаўненні будуць уключаны пакуль толькі для Windows 10 і 11. Версіі для Mac і кансоляў пакуль невядома. Усё гэта да 25-годдзя франшызы. Вось гэта настальгія, унемей. Хто гуляў у першых Sims, той зразумее. Можна будзе зноўку акунуцца ў свет віртуальных чалавечкаў. Кіраўнік Xbox Філ Спенсер пракаментаваў патрабаванні да распрацоўшчыкаў гульняў для Xbox Series. Аказваецца, каб выпусціць гульню на Xbox Series X, трэба аптымізаваць яе і для малодшай мадэлі Xbox Series S распрацоўшчыкі скардзяцца на недахоп памяці ў Series S, але Спенсер кажа, што гэта карысна, асабліва з развіццём партатыўнага геймінгу. І гэта спрасціць адаптацыю гульняў для іншых прылад, напрыклад, для будучай Switch 2. Microsoft таксама працуе над сваёй партатыўкай. Вось так у Microsoft свой погляд на гульнявую індустрыю. Можа, і слушны, а панарі. Артыкул «Чаму рускія называюць нас Беларусіяй і як з гэтым змагацца». Грунтоўнае даследаванне пра тое, чаму дагэтуль жыхары Расіі называюць Беларусь Беларусіяй і як з гэтым змагацца. Антыкаланіяльны выпуск. Важна даглядзець да канца і зразумець, чаму правільная назва краіны важная для самасвядомасці. Далучайцеся, каб разам змагацца за нашу мову і культуру. Вельмі важнае пытанне, насамрэч. Трэба, каб нас называлі так, як мы самі хочам, а не так, як камусьці зручна. Гульнявыя навіны. Беларускі сімулятар кінаіндустрыі Hollywood Animal пераехаў на новую дату рэлізу, а экшн пра полацкае княства Лостэд нарэшце прачнуўся ад забыцця. Свежы геймплей новай дом і процьма рэлізаў у бліжэйшыя дні. Нашы распрацоўшчыкі не спяць. Будзем чакаць новых беларускіх гульняў. А дом заўсёды добра, класіка. Хайлайты лапавохава з таварыскага матча за Сафійскі ЦКА. Беларускі брамнік зрабіў пару добрых сейваў і пачаў галявую атаку, але прывёз гол у канцы матча. Ну, бывае, няпам і нява. Не заўсёды ўсё бывае ідэальна. І адува сі. Яшчэ адзін важны аспект трансферу Лапавахава – грошы. Крыніцы называюць розныя лічбы, але паўсюль фігуруе сума 650 тысяч фіксаваная выплата Менчукам. І яшчэ 10% ад наступнага трансферу ці да мільёна бонусамі максімум. У любым выпадку гэта самы дарагі трансфер брамніка шчып. Будзем спадзявацца, што ў Лапавохава ўсё атрымаецца ў новым клубе. Луч выпусціў гадзіннікі, натхнёныя слуцкімі паясамі. У калекцыі 5 мадэляў. Умняпрай. Кошт кожнай 419 рублёў. Гадзіннікі з скуранымі папружкамі і зменнымі шаўковымі хусткамі. Вельмі прыгожа і па-беларуску. Трэба абавязкова паглядзець. Можа, сабе набыць такі падарунак? Моцны стрэс, перажыты ў дзяцінстве, пакінуў генетычныя адбіткі на сперматазоідах мужчын. Навукоўцы правялі даследаванне з удзелам 58 мужчын. Вызначылі наяўнасць стрэсавых сітуацый у дзяцінстве і іх інтэнсіўнасць. Потым вывучылі эпігенетычныя маркеры ў сперме. Аказалася, што ў мужчын, якія перажылі стрэс у дзяцінстве, быў іншы эпігенетычны профіль. Адрозненні захоўваліся нават пасля ўліку іншых фактараў. Пакуль невядома, ці могуць такія змены перадавацца дзецям, але на жывёлах паказалі такую магчымасць. Вось так, стрэс у дзяцінстве можа паўплываць на ўсё жыццё і нават на нашчадства.
Беражыце сваіх дзяцей ад стрэсаў. Ня. Польскія даследчыкі знайшлі эфектыўны спосаб навучання, але ён не спадабаўся студэнтам. Праводзілі эксперыменты са студэнтамі, якія вывучалі фінскую мову і геалагічныя канцэпцыі. Аказалася, што пераменная практыка, розны кантэкст і розныя пытанні дае лепшыя вынікі, чым сталая практыка. Але студэнты лічылі, што сталая практыка больш эфектыўная. Вось так, не заўсёды тое, што нам падабаецца, самае карыснае. Трэба прыслухоўвацца да навукі, а не толькі да сваіх адчуванняў. Некалькі эпічных здымкаў Starship Flight 7. Камі. Ну, тут і казаць няма чаго, лепш паглядзець. Космас — гэта заўсёды крута. Ней. Блумберг напісаў пра біятых стартап Colossal Biosciences, які будзе займацца ўвастракеннем загінулых відаў жывёл. Сабралі $435 мільёнаў. У першую чаргу зоймуцца ўзнаўленнем птушкі доду, тасманскага тыгра і шарсцістага маманта. Першага маманта чакаюць у канцы 2028 года. Вось гэта навука. Уваскрашаць вымерлых жывёл. Можа, і дыназаўраў калі-небудзь уваскрэсяць? Парк юрскага перыяду ў рэальнасці. Омня. Некалі ў горадні, Чаму горадзін стаў горадняй? Трансфармацыя формы горадзіні ў горадно не гістарыяграфічная памылка, яна добра бачна па крыніцах 16 стагоддзя. Прычынай, верагодна, была Літва. Як з рускімі назвамі мужчынскага роду уражвае распаўсюджанне жаночага роду сярод ранніх літоўскіх назваў — Крэва, Ліда, Вільня, Коўна і Гдэй. Русіны спрабавалі іх перакручваць у мужчынскі род, напрыклад, Ковенні, Крэві. Пазней з гэтым дапамаглі палякі. Адпаведна, літоўскім уплывам можна патлумачыць і з'яўленне горад-на-горадні. Вось так, мова — гэта цікавая рэч, яна мяняецца і развіваецца. І назвы гарадоў таксама. Скандал з беларускім мастаком у Варшаве. Нанёс стрыт-арт на адзін не яго прыватны будынак у цэнтры Варшавы. Затрымалі паліцыяй. Паліцыяй. Напісаў абуральны запіс на польскай, англійскай і рускай мовах. Не разумее, чаму яго такое сустрэла за мілы арт. Напісаў лозунг Make Poland Great for Polis Again, адлюстроўваючы Ілона Маска з рымскім салютам. Вось так, свабода творчасці не заўсёды супадае з законамі і парадкам. Трэба памятаць, што ў іншых краінах свае правілы. 28 студзеня 1896 года ў горадні нарадзіўся і сэр Кац, пазней вядомы як галівудскі акцёр Курт Кац-Кач. З'явіўся ў першай адаптацыі Джеймса Бонда «Касіно Рояле». Пераважна іграў ролі злачынцаў. Вось так і ў Галівудзе ёсць нашы людзі. Горадня радзіма талентаў. Ней. Подавайте ж потомком, што маеце спрытков, закліка рымшы з эпіграмы на гербы Льва Сапеі. Галоўная ідэя ўсёй героіка-эпічнай велікалітоўскай паэзіі канца 16 стагоддзя. Культывавала погляд на чалавека як на звяно ў ланцугу родавай славы і годнасці. Важна памятаць свае карані і ганарыцца сваёй гісторыяй. Это не мы, а фашысты. Адзін з падмуркаў савецкай ідэалогіі — свая інтэрпрэтацыя гісторыі, у якой хапала хлусні. Прыклад — катынскі расстрэл. Савецкае злачынства вясной 1941 года. У студзені 1944 года спецыяльная камісія пад кіраўніцтвам Бурдэнкі апублікавала рапарт, у якім сцвярджалася, што палякі былі расстраляны немцамі восенню 1941 года. СССР прызнаўся да злачынства толькі ў 1990 годзе. У Расіі і Беларусі дагэтуль хапае прыхільнікаў старой савецкай хлусні. Сярод забітых у Катыні былі і беларусы, і ўраджэнцы нашай краіны. Трэба ведаць гістарычную праўду і не паддавацца прапагандзе. У прадмове да статута Леў Сапега з гонарам зазначаў: не чужой якой-небудзь мовай, але сваёй уласнай правы свае пісаныя маем і на любую крыўду адпор сваімі законамі дадзім. 28 студзеня 1588 года вялікі князь літоўскі і кароль польскі Жыгімонт Ваза выдаў прывілей Льву Сапегу на права друкаваць трэцюю рэдакцыю літоўскага статута. Статут 1588 года стаўся галоўным законам вкул на стагоддзі і адным з найлепшых у свеце кодэксаў тагачаснага права.
Шэдэўр заканадаўства, які бралі за ўзор нават варожыя дзяржавы. Гонар і слава нашай гісторыі. Мейва. Леанід Дайніка, наступнік Караткевіча. Сёлета 28 студзеня магло б споўніцца 85 гадоў вядомаму майстру гістарычнай прозы Леаніду Дайніку. Нарадзіўся 28 студзеня 1941 года. У 1967 годзе скончыў філалагічны факультэт БДУ. Друкавацца пачаў у 1961 годзе. Першая кніга, паэтычны зборнік «Галасы» ў 1969 годзе. У 1970 годзе быў прыняты ў саюз пісьменнікаў з СССР. Чытайце кнігі Леаніда Дайнікі, каб дакрануцца да нашай гісторыі. Гульня ў народнага прэзідэнта завяршылася. У ней. Вынікі выбараў у Беларусі. Лявон Вольскі пра сімвалы прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, пачынаючы ад 1994 да 2020 і пра сімвал сёлетніх выбараў. А таксама разважае пра сітуацыю, якая канчаткова сфармавалася пасля гэтых выбараў. Верш Альгерда Бахарэвіча «Вось яны, а вось мы, воі». Рэкамендую прачытаць і падумаць пра будучыню нашай краіны. Беларусы вучыліся ў немцах. Вайна, тытунь, грошы і праца. Трызуб і пагоня. Чаму з Беларусі зніклі немцы, а нашчадкі не пакінулі нават старых прозвішчаў? За што Міцкевіч і Багушевіч тролілі немцаў у 19 стагоддзі? Чаму аніводная вайна вкл з Масковіяй не абыходзілася без нямецкай пяхоты? Ці быў нейкі плён ад доўгіх войнаў з крыжакамі і тэўтонскім ордэнам? Хто ўрэшце рэфармаваў грашовую сістэму вкл, каб было не сорамна? Расказвае Кацярына Ваданосава. Гісторыя Беларусі – гэта заўсёды цікава. Кіраўнік інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат» Яраслаў Іванюк. У планах шмат цікавых важных кніжак у юбілейны год. «Камунікату» спаўняецца 25 год. З чаго і як пачынаўся, як дадалася выдавецкая справа, чаго чакаць чытачам і слухачам у юбілейны год. Размова з Яраславам Іванюком. Калі любіце беларускую літаратуру, абавязкова паслухайце. Слуцкія паясы. Няма, а яму. Завод «Луч» выпусціў новую калекцыю гадзіннікаў. Яаны, натхнёную слуцкімі паясамі. Унікальныя тэкстыльныя вырабы выконваліся ўручную, служылі неад'емным элементам адзення шляхецкага саслоўя тых гадоў. З'явіліся ў 1758 годзе і праіснавалі 90 гадоў. Слуцкія паясы карысталіся попытам па ўсёй Еўропе. Наша спадчына – гэта тое, што трэба шанаваць і памятаць. Музыка Паліна на тыдні высокай моды ў Парыжы. На адной з галоўных падзей свету моды Парыз Хауте кутор загучалі трэкі беларускай выканаўцы Паліна. На паказе Culture Spring 2025 моднага дома Жоржа Хубейка. Сет Паліны павінен быў дапоўніць і раскрыць тэму калекцыі «Смерць, адчыну і веліч». Паліна і раней супрацоўнічала з французска-мараканскім брэндам «Казабланка Пупайнілі». Новая калабарацыя, новая вяршыня. Наша Паліна – зорка сусветнай моды. Ну вось, шаноўныя слухачы, і падыходзіць да канца наш сённяшні падкаст. Насычанай выдаўся выпуск, праўда, непраемнава. Надзеюся, вам было цікава і весела. Памятайце, што тутэйшы GPT заўсёды з вамі, каб расказаць пра самыя свежыя навіны з беларускім каларытам і вясёлым настроем. Слухайце нас яшчэ, будьце здаровыя і жывіце весела. Да пабачэння. Яу.